Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Як заўсёды пачынаем з цытаты. Сэнс у тым, што кожны можа дадумаць гэтую гісторыю па-свойму, але толькі я ведаю, як было на самой справе. Так піша моя сённяшняя госця, пісьменніца Інеса Плескачевская. Вітаю вас, Інес. Добрый дзень. Інеса Плескачевская, журналіст, пісьменнік, нарадзілася ў Гомелі. У 1993 годзе з чырвоным дыпломам скончыла філасофска-эканамічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта. 7 год працавала ў сістэме Міністэрства замежных спраў Рэспублікі Беларусь, у тым ліку ў беларускіх пасольствах у Латвіі і Вялікабрытаніі. До 2013 года працавала ўласным карэспандэнтам газеты СБ «Беларусь сёння» ў Кітаі. У Беларусі, Расіі і Кітаі надрукаваныя кнігі «Паднябесная краіна», «Кітайскія традыцыі мудрасці» і іншыя выданні. У 2009 годзе была ўзнагароджана другой прэміяй «Тэлевяршыня» ў намінацыі «Лепшы рэпарцёр». З'яўляецца лаўрэатам многіх міжнародных журналісцкіх конкурсаў. Зараз жыве і працую на ніве беларускай журналістыкі ў Карлавых Варах у Чэхіі. І яшчэ адна цытата. У Пекін я прыехала жыць, няхай не назаўсёды, але надоўга. Як не рыхтавалася да гэтага вопыту, як не паўтарала шмат разоў, што ў гэтай краіне ўсё значна адрозніваецца ад таго, да чаго я прызвычаілася, спачатку ўсё шакіравала і прывыканне было нялёгкім. Пішаце вы ў сваёй першай кнігі, і вось мне гэтая цытата вельмі блізкая, таму, што з вамі мы якраз пазнаёміліся ў Пекіне, пазнаёміліся ў Кітаі, калі вы везлі нас з дачкой на вялікую кітайскую сцяну. Я таксама гэта памятаю. Вот, спусціўшыся з вялікай кітайскай сцяны, мы пасядзелі ў маленькім рэстаранчыку, і вось вы былі першым чалавекам, суайчыннікам, які вось падзяліў тое, што вы напісалі. Вот гэтае ўражанне ад Кітая, гэта ўражанне чалавека, які бачыць гэта ўпершыню, хоць і рыхтуецца, што гэта незвычайная краіна, але ўсё ж такі рэальнасць вось даказвае, што гэта сапраўды незвычайная краіна. Гэта сапраўды так, гэта незвычайная краіна, і я пражыла там 12 год, але яна так і засталася для мяне незвычайнай краінай. Таму што ў Кітаі ты ніколі не можаш быць упэўнены ў тым, што ты зразумеў гэту краіну, што ты пранік неяк у глыбіню. І калі я пісала гэтую кнігу, якую вы цытавалі зараз, гэта была моя першая кніга, яна была напісана ў момант такой, ведаеце, острай любові. Гэта такая улюблёнасць, калі ты закаханы ў нешта. Ты можаш быць закаханы ў чалавека, і ты бачыш толькі лепшае ў ім, з краінамі таксама. І гэта быў перыяд, калі я была закаханая ў Кітаі, гэта было вельмі вострае пачуццё. І зараз я бы напісала іншую кнігу. Я напісала яе. І яна... Так, вот мы ж гаворым, што у вас толькі што вось павінна выйсці кніга пра Кітай таксама. Яна должна выйсці ў наступным годзе, у самым пачатку наступнага года, да. І гэта будзе другая кніга з другім настроем, ведаеце, чым тая, якую вы зараз... Ну, не расчаравання? Не, канешне, не. У мяне першае было таксама пачуццё вот такой замілаванасці і такой нечаканасці ад усяго ўбачанага. І тое, што вы павезлі якраз на вялікую кітайскую сцяну, гэта, напэўна, было вось самым моцным уражаннем на першы погляд. Хаця самае моцнае ўражанне ўсё-такі для мяне, як не дзіўна, аказаў балет Марка Пола у вялікім тэатры оперы. Ну, пра Кітай мы можам гаварыць вельмі доўга. Я па сённяшні дзень вот з Кітаем на сувязі, дачка працуе, і мы кожны дзень практычна амаль размаўляем. А я сумую па Кітаю зараз. Лічу, што Кітай гэта такі этап, такі перыяд, які даў мне ўсё тое, што я маю зараз. Ён даў мне гэтую магчымасць займацца журналістыкай. Ён даў мне ніякім чынам веру ў сябе, што я магу пісаць кнігі і выдаваць кнігі, таму што гэта ёсць розніца паміж пісаць і выдаваць. Ведаеце, Еўропа ад Кітая, канешне, адрозніваецца, і я сумую па Кітаю, таму што ў Кітаі было шмат
падзей, мерапрыемств. Кожны дзень нешта адбывалася. Кожны дзень ты пачынаеш свой дзень з таго, што ты думаеш, куды ты пойдзеш сёння і што ты будзеш пісаць сёння, аб чым ты будзеш пісаць. Вот Оля написала, что она завтра едет на выставку Марка Шагала. Вось, у Китае. А вы были на балете Марко Поло у Китае. Потому что весь свет імкнецца ў Китай. У Чэхіі, дзе я зараз жыву, гэта все, конечно, не так. І Чэхія страна невялікая, малая, калі параўнаць з Кітаем. Яна знаходзіцца ў цэнтры Еўропы. І калі я думала пра сваё журналісцкае жыццё, я думала, што я магу тут рабіць. І моя першая ідэя была, і мой першы праект был той, які зараз стаў кнігай «Без жалезнага занавеса», але потым я зрабіла вельмі цікавы, на мой погляд, праект гістарычнай прагулкі з Францыскам Скарынай. Тое, што вот вы праехаліся па ўсіх месцах у Чэхіі, звязаных з Францыскам Скарынам, гэта таксама вось такая цікавая, унікальная праца, таму што ніхто гэтым практычна раней не займаўся. Да, для мяне гэта было цікава, што я была у некаторым сэнсе першай. Але калі мы размаўляем пра нашага першадруку, гэта вялікая чэсць быць першым. І я праехала па тых месцах, дзе быў Скарына не толькі ў Чэхіі, але ў Еўропе таксама. Таму што, напрыклад, у Падуі, я была ў гэтым універсітэце падуанскім, дзе Францыск Скарына атрымаў сваю вучоную степень доктара ў лекарскіх навуках, і ён гэтым вельмі ганарыўся, таму што вы ведаеце, у кожнай кнізе ён пісаў Францыск Скарына з Полацку, доктар лекарскіх навук. Гэта значыць, што ён ганарыўся гэтым званнем. І ў падуанскім універсітэце, калі мы рыхтаваліся, я рыхтавалася да гэтай паездкі, і я пісала ва універсітэт, што я рыхтую гэтую кнігу з нагоды 500-годдзя беларускага кнігадрукавання і гэтак далей. І яны, таму што яны маюць такі вялікі аддзел, дэпартамент ва універсітэце, які займаецца гісторыяй гэтага падуанскага універсітэта. І яны пакапаліся ў сваіх кнігах і знайшлі тое месца, той кабінет, тую залу, у якой Францыск Скарына атрымаў гэтую сваю вучоную степень, дзе ён дзяржаў той экзамен. І я была першай беларускай журналісткай, якая была ў той зале. А мой муж, які быў са мной і фатаграфаваў, ён быў першы беларускі фатограф, які змог гэта зняць. Там зала сама па сабе, канешне, ўжо там нічога не асталася. Але калі вы паднімеце свае вочы на паталок, ён той самы, пад якім Скарына дзяржаў свой экзамен. Напэўна, не так часта журналісты бяруць інтэрв'ю у такіх сановных асоб, як цар. Вы бралі інтэрв'ю у былога цара Балгары. Да, гэта я зрабіла для свайго праекта «Без жалезнага занавеса». Ідэя гэтага праекта была ў тым, каб праехаць па былых сацыялістычных краінах і даведацца, як яны жывуць зараз. Калі я была ў Балгарыі, я рабіла інтэрв'ю з царом Сімеонам II Саксан-Кобургоцкім. Я, ведаеце, вучыла яго прозвішча некаторы час. І зараз могу сказаць Саксан-Кобургоцкі. Ён так вітаўся, я цар. Не, ён не казаў «я цар», але калі я з ім віталася, я гаварыла «Your Majesty», ваша вялікасць. Ён быў царом, калі ён быў маленькім хлопчыкам. А потым, калі Балгарыя стала народнай рэспублікай у 46-м году, яны з матуляй ад'ехалі і ўсё жыццё ён пражыў у Іспаніі. Але ён вярнуўся ў краіну ў 90-х гадах пасля рэвалюцыі, стаў прэм'ер-міністрам. І гэта вельмі цікава, таму што гэта незвычайна. Цары не бываюць палітыкамі. Але, ведаеце... І не мяняюць прафесію. Яны, да, так. Мяне вот уражвае тое, што не так часта бывае, калі журналіст не проста вот як пасля школы паступіў у універсітэт, пасля пашоў працаваць у нейкае выданне, рос па этой лесвіцы, там сталеў і гэтак далей. Вы самі захацелі пісаць, вы самі прапанавалі сябе як журналіста, і ваша творчасць менавіта пачалася з вашай любові, напэўна, да гэтай справы. Так, я хацела
стаць пісьменніцай яшчэ ў маленстве. Калі мне было 9-10 год, і мяне пыталі: «Інесачка, кім ты хочаш быць?», я адказвала, што я хачу быць пісьменнікам. І я пачала пісаць у газету, калі яшчэ вучылася ў школе. І потым я пісала, калі я ўжо паступіла ва ўніверсітэт, прыехала з Гомеля да Мінску і паступіла ва ўніверсітэт. Я вельмі люблю балет. Мае першыя артыкулы ў мінскіх газетах, гэта быў «Вячэрні Мінск», яны былі пра балет. І зараз я вяртаюся да сваёй любові к балету, таму што зараз я працую над новай кнігай. Гэта кніга будзе пра нашага знакамітага харэографа і балетмейстера Валянціна Мікалаевіча Елізар'ева. І гэта будзе кніга пра маю любовь да балета і пра тое, што зрабіў Елізар'еў для балета і для Беларусі. Ну вось колькі часу у вас уходзіць, таму што людзі працуюць у рэдакцыі, людзі ходзяць на працу, вы, жывучы ў Кітаі, вы, жывучы ў Чэхіі, пісалі артыкулы і адпраўлялі іх у самыя розныя сродкі масавай інфармацыі. Колькі гэта адымае часу у вас? Але ж моя асноўная праца – гэта праца ў газеце. Я ее раблю і раблю кожны тыдзень 3, 4, 5 артыкулаў я пішу. І мае кнігі – гэта такая другая праца, калі я магу так гаварыць. Але, ведаеце, і гістарычныя прагулкі з Францыскам Скарынай, і без жалезнага занавеса. Гэта, па-першае, былі праекты газеты СБ «Беларусь сёння». І яны нарадзіліся для гэтай газеты. І я ўдзячнай газеце галоўным рэдактарам за тое, што яны заўсёды мяне падтрымлівалі. І я была вельмі ўдзячна таксама выдавецкаму дому «Звязда», якое вырашыла выдаць гэты праект як кнігу. І гэта была аддзельная праца. Калі я рабіла ўсе гэтыя інтэрв'ю, яны значна больше, чым былі ў газеце. Ведаеце, гэта задавальненне, калі выдавецтва прыходзіць да цябе і гаворыць: гэта быў добры праект, мы хацім яго выдаць кнігай. Ну, конечно, гэта мара. Гэта такое, ведаеце, пісьменніцкае шчасце. Мы павінны прыступіць да нашай традыцыйнай апытанкі. Прадоўжыце, калі ласка, вось такі сказ «Беларусь гэта». Радзіма. Якія вось 3 месцы в нашай краіне вы хацелі б параіць, каб пабывалі нашы суайчыннікі? Белавежская пушча, Гомель, дзіўны, добры, прыгожы горад. І ведаеце, я буду раіць усім Мінск. Калі б была у вас такая магчымасць, з кім з выбітных такіх гістарычных асоб вы хацелі б сустрэцца, яшчэ і пагаварыць і ўзяць інтэрв'ю? Ну, з Францыскам Скарынай, канешне. Ну, і што вот вы чытаеце з беларускіх аўтараў, і што б вы параілі пачытаць у нашым тэлегледачам? Ведаеце, зараз я чытаю цудоўную кнігу, якая называецца «Тры Анегіны». Гэта арыгінал Александра Сергеевича Пушкіна, Евгений Онегін на рускай мове, і таксама 2 пераклада – Аркадзя Куляшова і Алеся Дудара. І вось я зараз чытаю, параўноўваю, і гэта вельмі цікава і вельмі карысна, калі ты яшчэ вывучаеш беларускую мову, таму што я на том яшчэ вывучаю. Я не размаўляю, ў нашай сям'і ніхто ніколі не размаўляе па-беларуску. Гэта асалода, чытання. Што все-таки для вас, вот вы адкрываючы, можа быць, для сябе беларускую мову, што яна для вас? Я не магу сказаць, што яна для мяне матчына мова, таму што моя маці ніколі не гаварыла па-беларуску. У нашай сям'і ніхто ніколі не размаўляў на беларускай мове. Але калі вы жывеце, як я зараз, ва ўсходняй Еўропе, з беларускай мовай значна лягчэй там жыць, чым з расійскай. Таму што калі я вывучала чэшскую мову, ёсць шмат слоў, якія ты не павінен вывучаць увогуле, таму што ты іх ведаеш. Гэта як лістапад, альбо працуват, малуват. Так, па-чэшску яны гучаць неяк інакш, але ты іх разумееш, ты іх не вывучаеш, таму што ты іх ведаеш. І калі ты прыязджаеш у Славакію, напрыклад, таксама тая ж самая гісторыя. І я думаю, што калі ты ведаеш беларускую мову, ты адчуваеш сябе значна утульней у ўсходняй Еўропе з гэтай мовай. Ну што ж, я жадаю вам, каб вы адчувалі сябе утульна з беларускай мовай і ў Беларусі.
і жадаю вам новых кніг, новых Дякую. артыкулаў. І я Дякую. нагадаю нашим телеглядачам, што сённяшнім маім госцем была журналістка, пісьменніца Інеса Плескачевская. Усяго найлепшага, да пабачення.